Падтрымка і развіццё культуры, захаванне гістарычнай спадчыны, стварэнне ўмоў для творчасці і папулярызацыі беларускай культуры. Такія прыярытэты вызначае дзяржаўная праграма «Культура Беларусі» на 2021-2025 гады. Кіруючыся гэтымі задачамі, ў рэгіёне вызначаюць асноўныя накірункі работы. У прыярытэтным спісе аднаўленне аб'ектаў гісторыка-культурнай каштоўнасці, актыўнае прасоўванне брэндавых мерапрыемстваў, канцэртная дзейнасць і іншае. Пры гэтым работа будзе весціся з улікам мінулага года, у якім было ўвасоблена многа новых цікавых праектаў. У Прынёмані падвялі вынікі 2020-га і абмеркавалі дзейнасць культурнай галіны прынёмання ў 2021-м. Канцэрты на свежым паветры, онлайн-праекты, абмежаваныя па колькасці наведвальнікаў экскурсіі. Вынікі працы за 2020 год падводзяць культурная галіна прынёмання. Як было падкрэслена, не гледзячы на ўсе абмежаванні, прадыктаваныя пандэміяй каронавіруса, установам і супрацоўнікам удалося перафарматіраваць сваю працу і ў гэтым нават дасягнуць заўважных поспехаў. Бібліятэкамі вобласці падрыхтавана ў онлайн-рэжыме 77 творчых праектаў. Размешчана ў сетцы інтэрнэт звыш тысячы інфармацыйных рэсурсаў. Становчым прыкладам з'яўляецца вопыт работы Навагрудскай раённай бібліятэкі, якой рэалізаваны яшчэ і грант прэзідэнта на базе установы створана рэтра-фотаатэлье. Такога ў Навагрудку яшчэ не было, увогуле ў краіне нашай такога не было. Кожны культурны аб'ект унікальны, кожны супрацоўнік – крыніца. Да прыкладу, свае здабыткі прадставілі ў вясельным абразе і адмысловай выставе супрацоўнікі Грудзінскага раённага культурна-інфармацыйнага цэнтра. Гэта непаўторныя нацыянальныя строі продкаў, набытыя ў этнаграфічных экспедыцыях цягам года. Гэтыя сукенкі, якія на выставы, яны прадставляюць розныя рэгіёны. Вёску Жытомля, Індура, Адэльск – тыя строі, якія былі знойдзены яшчэ ў куфарах нашых бабуль. А вось супрацоўнікі Гудзевіцкага музея і мясцовага цэнтра культуры за мінулы год распрацавалі звыш 10 анімацыйных праграм. Нашы турысты, яны маюць такую возможность паіграць беларускія народныя ігры. З дзецьмі, которые не знаюць беларускіх народных песен, мы даже, бывает, выучваем за время праграмы какую-то песню народную. Ну, чтобы приобщить их к нашей национальной культуре. Мы их учим танцам белорусским народным и, ну, как бы угощаем национальной кухней. Падводзячы вынікі 2020-га, на адмысловым мерапрыемстве было месца ў ганараванню лепшых прадстаўнікоў галіны. Так, за плённую творчую працу звыш 50 работнікаў вобласці атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Урачысты момант, як задзел на будучы перыяд, адзін з галоўных напрамкаў стане далейшая папулярызацыя культурнай спадчыны прынёмання. Мы з гонарам гаворым аб адкрыцці ў Астраўцы, і вось вельмі хуткім 5 сакавіка будзе адкрыты шматфункцыянальны комплекс у Астраўцы, дзе будзе і бібліятэка, і музей, і дзіцячая школа мастацтваў, і можна будзе займацца аматарскім аб'яднаннем, і ў той жа час наведаць кавярню, такі шматфункцыянальны комплекс, паглядзець кіно ў спецыяльна прыстасаваным зале. У шэрагу прыярытэтаў на 2021 год застаецца працяг рамонтаў і ўзвядзення ўстаноў і профільных баз. Будзе прадоўжаны і комплекс мерапрыемстваў па захаванні і рэстаўрацыі аб'ектаў гісторыка-культурнай каштоўнасці, у тым ліку замкаў. Як было падкрэслена, у вобласці знаходзіцца самая вялікая колькасць аб'ектаў, дзе гэтым часам праводзяцца ахоўна-рэстаўрацыйныя работы.